У Мазыры жанчыны разам з традыцыйнымі кветкамі атрымалі яшчэ і медалі. Акцыю правёў раённы савет ветэранаў. Месцам правядзення ўрачыстасцяў абралі адзіны на Гомельшчыне музей гісторыі камсамола. Ідэю стварэння такога музея ўпершыню агучылі 5 гадоў таму. Спачатку ў 12-й сярэдняй школе стварылі невялікі камсамольскі куток, які напрыканцы мінулага года атрымаў статус музея. Да стварэння экспазіцыі прыцягнулі як былых камсамольцаў, так і сучасных старшакласнікаў. Силами апошніх у рамках организации другаснай занятости были выраблены усе стенды. Сёння музей гісторыі камсамола Мазырщины выкарыстоўваецца для правядзення патриотично-выхаваўчай работы. Апрача таго, тут праводзіцца урачыстыя пасяджэнні районнага совета ветеранаў. На апошнім з іх жанчынам уручылі юбилейныя медалі 100 гадоў камуністычнай партыі Беларусі і Беларускай ССР. Мы участвовали в инвестиционной, значит, программе по гражданскому патриотическому воспитанию, где одним из моментов мы проработали вопрос, что ребята могут приходить и вместе с педагогом открывать, значит, наши витрины, брать материалы в руки и работать непосредственно с материалом практически, что дает большую связь нынешних ребят с теми поколениями, которые были раньше.